Што за хвароба атакавала мінскіх ліцэістаў? Якую правіну Лукашенко пераклаў сябе на чыноўнікаў? І што стала вядома пра Марыю Калеснікаву? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Эпідэмія ў мінскім ліцэі БНТУ. Там масава захварэлі дзеці. Як мінімум 7 цяпер знаходзяцца ў дзіцячай інфекцыйнай бальніцы. Вялікая колькасць лечыцца дома. Прычым, як паведамляе Мінздароўя, падлеткаў аглядаюць як спецыялісты бальніцы, так і супрацоўнікі кафедры дзіцячых інфекцыйных хвароб Беларускага дзяржмедуніверсітэта. Акрамя таго, расследаваннем сітуацыі занялася санітарная служба сталіцы, то бок сітуацыя не шараговая. Ходзяць чуткі, што нехта з дзяцей прыйшоў у ліцэй хворы на ротавірус, ну і панеслася, але журналісты партала «Зеркала» пазванілі ў ліцэй і там адказалі, што дакладную прычыну яшчэ не высветлілі. Цытата. «Усе санэпідслужбы горада і раёна цяпер знаходзяцца ў нашым ліцэі. Праводзяцца аналізы, даследаванні ўсіх супрацоўнікаў і бяруцца пробы, таму ўсё пад кантролем, не хвалюйцеся». Канец цытаты. Пазней Мінздароўя заявіла, што ў ліцэістаў знайшлі наравірус, кішэчную інфекцыю, якой можна захварэць праз парушэнне правілаў гігіены. Сёння ў Лукашэнкі кадравы дзень. Ён прызначыў аж 10 чыноўнікаў на розныя пасады, як рэгіянальныя выканкамы, так і на прадпрыемствы. Новыя кіраўнікі цяпер будуць у банка развіцця і канцэрна Беллесбумпром, але самае цікавае тут чарговы стендап Лукашэнкі. Ён завёў старую песню пра ціск, пагрозы і цяжкія часы, а пасля, падобна, прагаварыў галоўнае крэда сваёй сістэмы. Не хватает только одного – дисциплины. Ну а это мы умеем делать. Что, а дисциплину мы умеем. Иногда в экономике не очень разбираемся, но знаем, что должна быть дисциплина. Порядок бьет класс. Будет дисциплина и порядок, будут компенсированы некоторые недоработки по другим направлениям. Ну і, напэўна, гэты маналог можна расшыфраваць так. Галоўнае не столькі грошы і паказчыкі, колькі лаяльнасць, цішыня і спакой. Калі пад кіраўніцтвам новых прызначэнцаў не будзе пратэстаў ці якіх яшчэ палітычных праблем, то Лукашенко гатовы заплюшчыць вочы і дараваць чыноўнікам усё іншае. Прычым, калі раней было не да законаў, то цяпер нібыта і да законаў, але таксама з адным нюансам. Делайте, что хотите и как вы считаете нужным. Я не говорю там, да, надо по закону, не надо туда, не надо все. Естественно, есть законы, правила, они уже давно у нас в крови. Никто не нарушает эти законы. Но там, где нужен результат, там надо так пройти рядом, плечо в плечо с этим законом и принять решение. І яшчэ адзін момант. Падобна, што Лукашенко паціху пачынае разумець, што бясконцыя чысткі на прадпрыемствах нічога добрага не робіць і, звальняючы адным махам кучу народу, пасля знайсці ім якасную замену атрымліваецца далёка не заўсёды. Праўда, адказнасць за гэта Лукашенко майстарскі пераклаў сябе на сваіх падначаленых і заклікаў чыноўнікаў: давайте, маўляў, не так жорстка. Люди хотят жить нормально и дышать спокойно. Они не должны дрожать с утра до вечера на работе и после работы. Создайте нормальную атмосферу в коллективе. Дайте возможность людям себя проявить. У нас должна быть истинная демократия, когда люди живут в удовольствии. Але і на гэтым не канец. Лукашенко цяпер вырашыў, што ў Беларусі зашмат банкаў, і ён хоча скараціць іх колькасць, каб не ствараць залішнюю канкурэнцыю і не адцягваць спецыялістаў. І пра спецыялістаў, калі што, у яго логіка такая. У банках шмат добрых фінансавых спецыялістаў. Дык, магчыма, хай яны лепш ідуць працаваць у аграпрамысловы сектар, ну альбо яшчэ куды. І вось чым скончыцца гэтая ініцыятыва, сказаць пакуль цяжка. Але Лукашенко даў даручэнне чыноўнікам са сваёй адміністрацыі, цытата, сур'ёзна папрацаваць з банкаўскай сістэмай. Дарэчы, стала вядома, што ў сябра Лукашэнкі з'явіліся вялікія праблемы. Гаворка тут пра Зімбабве і яе прэзідэнта Эмерсана Мнангагву. Ён абвясціў у сваёй краіне рэжым нацыянальнага бедства па прычыне сур'ёзных наступстваў працяглай засухі. Цяпер Зімбабве мае патрэбу ў $2 мільярдах для барацьбы з голадам, выкліканым адсутнасцю дажджоў. Недахоп збожжа прывёў да росту коштаў на прадукты харчавання, і паводле папярэдніх ацэнак, праз гэта амаль 3 мільёны чалавек сутыкнуцца
бороться з голадам. І вось тут згадваецца такі момант. Яшчэ нядаўна Лукашенко называў Зімбабве стратэгічным партнёрам і некалькі разоў сустракаўся з кіраўніцтвам гэтай краіны. А ў восені 23-го года беларуская прапаганда рабіла рэпартажы, як беларускія камбайны збіраюць у Зімбабве рэкордны ўраджай. Але прайшло паўгады, і Зімбабве рыхтуецца да голаду. Поўная ізаляцыя і праблемы са здароўем. Радыё Свабода даведалася падрабязнасці пра стан Марыі Калеснікавай, якая адбывае 11гадовы тэрмін у жаночай калоніі. Больш за год ад Марыі не прыходзяць лісты. Таксама ёй не даюць званіць сваякам. Па інфармацыі журналістаў, увесь гэты час, амаль год, Марыя знаходзіцца ў поўнай ізаляцыі. Яе змясцілі ў адзіночную камеру ПКТ, памяшкання камернага тыпу. Паводле закона максімальны тэрмін знаходжання ў ПКТ 6 месяцаў, таму адміністрацыя калоніі выкарыстоўвае такую схему. Марыю на некалькі дзён пераводзяць у карцер, дзе яшчэ больш холадна і сыра, чым у ПКТ, і не даюць матраца, падушкі, коўдры, пасцельнай бялізны і верхняй вопраткі. Жанчына вымушаная спаць на голых дошках, а пасля гэтага зняволеную зноў кідаюць у ПКТ. Акрамя таго, у Калеснікавай з'явіліся праблемы са здароўем. У канцы 23-го года яе проста з калоніі прывезлі ў рэанімацыю гомельскай бальніцы з язвай і перытанітам. Тады яе выратавалі, але гэта не прайшло бесслядоўна. Марыя моцна схуднела, перанесла некалькі прастудных захворванняў, а таксама мае праблемы з ціскам. Суразмоўца Радыё Свабода дадаў, што Марыю Калеснікаву не водзяць на працу. Яна пастаянна ізаляваная ў адзіночнай камеры. Іншыя зняволеныя жанчыны, трапляючы ў ШИЗА, чулі голас Марыі, калі яна была там. Калеснікава казала ахоўнікам пра тое, што адчувае сябе кепска. А ў гродзенскіх чыноўнікаў працягваюцца зялёныя дні календара. Нядаўна яны ў камуфляжу сустракалі Лукашэнку, а цяпер іх адправілі паваяваць на зборы тэрабароны, куды прывезлі сярод іншых і старшыню райвыканкамаў. А кіраваў усім гэтым сам старшыня гродзенскага аблвыканкама Уладзімір Каранік. Паведамляецца, што чыноўнікі нават адпрацоўвалі практычныя навыкі ў стральбе. А лукашэнкаўцы прыдумалі сабе новых ворагаў. Цяпер гэта валанцёры, якія хадзілі на адкрытыя суды па палітычных справах і пасля паведамлялі праваабаронцам, што чулі і бачылі. Затрыманыя як мінімум 3 жыхароў Брэсцкай вобласці. Іх вінавацяць у садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці. І цяпер мужчынам пагражае да 7 гадоў зняволення. Адразу ж паласкаць затрыманых пачала прапаганда. Прычым вядучы АНТ Александраў у сваёй нянавісці дайшоў да абсурду. В чем ясность? Суд не проходной двор. Если процесс открытый, это не значит, что туда может прийти кто угодно и с какими вздумается целями. Але ж тут Александраў гучна аблажаўся, бо штука ў тым, што па законе, калі працэс адкрыты, то на яго якраз такі мае поўнае права прыйсці хто заўгодна і якраз такі з любымі мэтамі. Нават калі чалавек не мае ніякага дачынення да фігурантаў, ён можа хадзіць на адкрытыя суды хаця б ад няма чаго рабіць. Таксама па законе любы такі суд дазволена запісваць на аўдыа. Для гэтага не патрэбны ніякі дазвол ад суддзі ці каго яшчэ. Але ж гэта па законе. А ён, як вядома, для палітычных цяпер працуе так, як трэба лукашэнкаўцам, альбо не працуе зусім. Дзікая гісторыя адбылася ў Гродні. Дарослыя дзеці не змаглі дазваніцца да сваёй маці і папрасілі бабулю схадзіць і праверыць, ці ўсё ў парадку, а аказалася, што ўсё максімальна кепска. У кватэры пажылая жанчына ўбачыла цела сваёй 44гадовай дачкі, на твары і шыі якой меліся шматлікія раны і гематомы. У іншым пакоі ляжаў труп 51гадовага зяця. Справай заняліся следчыя. Папярэдняя версія пакуль такая. Муж збіў жанчыну, а пасля задушыў. Ён спачатку паспрабаваў замесці сляды, пра што сведчаць выяўленыя ў ванным пакоі, у тым ліку ў пральнай машыне, скрываўленыя рэчы, а таксама замытыя сляды крыві на дыване і пакоі. Калі ўсё гэта не атрымалася, мужчына здзейсніў самагубства. Іншыя падрабязнасці трагедыі цяпер высвятляюцца. 1000 чарцей. У Маскве затрымалі бяздомнага беларускага мушкецёра. Паліцыя звярнула ўвагу на мужчыну, у якога з кішэні спартыўных штаноў тырчала рукоятка пісталета. Аказалася, што гэта беларус без пэўнага месца жыхарства, а з сабою ён насіў старадаўні мушкет. Дзе беларус узяў зброю і ці ў працоўным яна стане, вырашылі разбірацца ў аддзяленні. У выніку мужчыну забрала паліцыя. Далейшы лёс мушкецёра, на жаль, невядомы.
У Віцебску раскрылі забойства 25-гадовай даўніны. Улетку 98-го года на беразе ракі ў Сенінскім раёне знайшлі цела 26-гадовага жыхара Оршы з прыкметамі гвалтоўнай смерці, але адразу раскрыць гэтае злачынства не ўдалося. Цяпер жа праз чвэрць стагоддзя выйшлі на след 4 падазраваных. Аказалася, што загінулы хлопец займаўся незаконным абаротам наркатычных сродкаў, вазіў іх з Расіі для продажу ў Беларусі. У дзень забойства ён з партнёрамі па наркабізнесу адпачываў на прыродзе. Яны пасварыліся, і ў выніку адзін з так званых партнёраў некалькі разоў стрэліў у пацярпелага. А вось каб пазбавіцца ад цела нябожчыка, змоўшчыкі прывязалі да яго шыі гіру і скінулі яго ў раку. Днямі дваіх мужчын з той кампаніі затрымалі. Яны спакойна сабе жылі ў Оршы. Цяпер іх чакае суд за забойства, але яшчэ двое пазбеглі пакарання, бо папросту памерлі 10 гадоў таму. Разборкі фермераў скончыліся вялікай бядой. У брэсцкім раёне даўно сварыліся двое суседзяў. Маладога хлопца раздражняла ферма яго аднавяскоўца, які гадаваў свіней і кур, бо адтуль жудасна смярдзела. І вось аднойчы малады вясковец выпіў і вырашыў папалохаць свайго апанента. Падпаліў некалькі петардаў і закінуў на ўчастак суседу. Але ўсё пайшло не па плане. Ад петардаў пачаўся вялікі пажар. У агні загінулі каля сотні жывёлаў і згарэлі гаспадарчыя пабудовы. Цяпер маладога хлопца судзілі, і ён атрымаў 2 гады хіміі з накіраваннем у папраўчую установу, а таксама вялікі штраф агулам амаль 100 000 рублёў. А ў тыктоку беларусы смяюцца з зайчынных малаткоў, якія разваліваюцца ў руках. Мужчына зняў відэа, як спрабаваў у краме выбраць малаток. Беларускія разваліваліся проста ў руках, а кітайскія, якія яшчэ і каштавалі танней, выглядалі надзейней. У выніку куча жартаў у каментарах і 600 000 праглядаў. Тут нагадаем, што гэты год Лукашенко урачыста абвясціў годам якасці. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.